Сёння ў складзе абласной калегіі адвакатаў 191 чалавек. Без працы не застаецца ніхто. Юрысты кажуць, што сфера іх дзейнасці не абмяжоўваецца выключна крымінальнымі справамі. Шмат зваротаў тычыцца нявыплаты зарплаты, асабліва на прыватных прадпрыемствах, а таксама маёмасных пытанняў. Гэта ў шлюб у нас уступаюць па каханню, а вось скасоўваюць яго часта супрацьлеглымі пачуццямі. К нам обращается очень много по вопросам раздела имущества между супругами. Очень много жилищных дел, поскольку в период брака приобретаются квартиры, автомашины, земельные участки. А уже когда происходит бракоразводный процесс, также возникает этот вопрос о разделе имущества. Падчас радыёэфіру старшыня прэзідыума Гомельскай абласной калегіі адвакатаў Сергей Ефимович падкрэслівае: галоўнае абараніць законныя інтарэсы грамадзян, а вось думку наконт таго, што ўсё толькі грошы, абвяргае. У агульным аб'ёме аказаных паслуг амаль трэць гэта бясплатная дапамога. Дарэчы, пасля прыняцця новага закону сфера дзейнасці адвакатаў павінна значна пашырыцца. Нават новая тэрміналогія з'явіцца – медыятарства. На справе гэта вырашэнне конфликтов по узгоднению боков, без судовых пасяджэння. Включены новые виды деятельности, сопряженные с участием в третейских судах, с ведением медиаторства, с посредничеством, осуществлением примирительных процедур, по привлечению в Республику Беларусь инвестиций и, в общем-то, иных вопросов, связанных с юридической помощью как физическим, так и юридическим лицам. Олег Сентюров, Настасья Кучинская, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель».